Вітаю цябе. Ты ўжо пазнаёміўся з рознымі творамі беларускіх пісьменнікаў пра родную мову. Родная мова тое, што адрознівае нас ад іншых народаў. Беларуская мова пяшчотная, мілагучная, пявучая, вобразная, шчырая. Разгарні падручнік на старонцы 96-й, знайдзі тэкст для моўнай разминкі. Прочитай выказывание письменников про белорусское слово. Правильно вымовляй гуки «ц», «г», «о», «ч» и подолжены «ц». С получением литр «тч» вымовляй як «ч». Потлумач сенс гэтых выказываний постав на паузу. Что обозначают выразы Якуба Коласа «узваживать слово и заховывать его частеню»? Постав на паузу. Выраз «узважваць слова» значыць, што перш чым штосьці сказаць, трэба добра падумаць, што ты будзеш гаварыць. Словам можна чалавека параніць. Выраз «захоўваць яго чысціню» абазначае, што неабходна карыстацца літаратурнай мовай, не блытаць словы розных моў. Да якіх дзеянняў заклікае чытача Лёля Богданович? Пастаў на паузу. Лёля Богданович заклікае чытача не цурацца роднай мовы, заўсёды размаўляць на ёй. Паэт Леанід Дайнека таксама звяртаецца да нас заклікам «любіце мову». Так называецца верш, з якім ты пазнаёмішся. Прачытай значэнне некаторых слоў з верша на старонцы 96-й. Пастаў на паузу. Паслухай твор Леаніда Дайнекі «Любіце мову» і падумай, якім пачуццём прасякнуты верш. Дрыжыць прастор нябёс грамовых. У родны край ідзе вясна. Я зноў пра мову, зноў пра мову. Яна, як маці, у нас адна. Каб цэлы свет не здаўся вузкім, каб годна жыць паміж людзей, любіце мову беларуску, любіце з кожным днём мацней. У ёй абсяг бароў былінных і поля мудрая душа, то мова доктара Скарыны, то мова дзеда Талаша. Яна жыцця першаснова, яна стагоддзя зорны дым. Калі забудзем, згубім мову, што скажам праўнукам сваім. Звернемся да пытання. Верш прасякнуты пачуццём гонару за нашу мову. Прачытай верш самастойна і знайдзі адказ на пытанне, з кім параўноўвае паэт нашу мову. Пастаў на паузу. Леанід Дайнека параўноўвае мову з маці. Гэтым ён падкрэслівае яе важнасць у жыцці кожнага чалавека. Маці – гэта самы родны, блізкі, дарагі чалавек, без якога жыццё немагчыма. Адкажы на пытанні 2, 4, 5 на старонцы 97-й. Пастаў на паузу. Паслухай адказы на пытанне 2 і 4. Паэт устрывожаны тым, што калі не будзем размаўляць на роднай мове, то яна загіне. Занепакоенасць паэта адлюстравана ў словах: калі забудзем, згубім мову, што скажам праўнукам сваім. Леанід Дайнека перажывае за будучыню беларускай мовы, беларускага народа. Аўтар звяртаецца да чытача і пераконвае яго любіць мову, прыводзіць аргументы: каб цэлы свет не здаўся вузкім, каб годна жыць паміж людзей. Яна – жыцця першаснова, яна – стагоддзя зорны дым. Прачытай адказ на пятае пытанне і звер са сваім. Пастаў на паузу. Чаму аўтар называе беларускую мову мовай Скарыны і дзеда Талаша?
Постав на паузу. Автор називає білоруською мовою мовою Скарини і Талаша тому, що гетеї люди відомі діячі землі білоруської. Яни унесли значний уклад у історію країни. Мова зв'язана минуле з сучасним. На яку тему написаний твор? Постав на паузу. Тема твора – відносини до родної білоруської мови. Поет захопляється багатцем і пригожостю білоруської мови, розважає про її роль у житті нашого громадства, попереджує сучасників про небезпечні наступства за страти мови. Як ти думаєш, яка є основна думка вірша? Постав на паузу. Основна думка вірша заключається у тим, що необхідно з почуттям поваги і любові відноситься до білоруської мови, розмовляти на ній. Білоруська нація існує, покуль живе білоруська мова. При допомозі алгоритму підрихтуйся до виразного читання вірша, постав на паузу. На рідній мові народ склав шмат приказок. Яни з'являються своєособливою енциклопедією життя у різної історичної епохи. Успомнім їх. Злучи початок і кінець кожної з приказок. Постав на паузу. Провір правильність виконання задання. Постав на паузу. Серед пропонованих приказок знайди приказку, яка могла б стати назва вірша «Любіться мову». Постав на паузу. Вірш можна було б назвати приказкою «Усяму початок родная мова». Ти успомнив тільки маленьку частку приказок. Чим більш ти будеш їх ведати, тим глибей тобі відкриються таємниці родної мови. Розгорни подручник на сторонці 99 і прочитай приказки про слово і книгу. Потлумач їх сенс. Постав на паузу. Мова – гэта спадщина і карані народа. Каб яна не зникла, засталася для будучих поколінняў, кожны грамадзянін краіны па крупінцы павінен нешта зрабіць для сваёй мовы. Падумай, што можаш для гэтага зрабіць ты. Як часта ты размаўляеш на беларускай мове? Жадаю поспехаў!